Цяпер можна затаіцца і чакаць. Прывітанне, сябры! Ой, а дзе ўсе? Гэй! Ёсць тут хто? Нікога. Адны цацкі. Толькі я адзін гуляць не люблю. Ой, ой, што гэта? Стой на месцы, не варушыся. Топа, ты чаго мяне пужаеш? А ты чаму граніцу парушаеш? Якую граніцу? Граніцу нашага пакою. О! Да у нас ніякіх граніц дагэтуль не было. І што тут так гучна пікала і звінела? Сігналізацыя. А ўсё таму, што я добра сваю граніцу ахоўваю. А чаму ты вырашыў нейкую граніцу зрабіць? Просто буслік я хачу праверыць, хто мае рэчы без дазволу бярэ. Ды каму твае рэчы патрэбны? Праверыць іншы раз не пашкодзіць. Будзеш мне дапамагаць са мной граніцу ахоўваць. Ой, а як гэта рабіць? Глядзі, я ўсё расставіў па сваіх месцах. І што? Цяпер трэба схавацца і чакаць. А каго? Парушальніка. Са мной. А дзе мы хавацца будзем? Гэта сакрэт. Добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. О, а где ж это Топа и Буслик? Вы их не бачили? Тут мои дядуля добродей. Тише ему в засаде. Мне подалося, что тут нехто есть. А? Подалося. Ну что ж, справой займуся. Так. О! О, у машынцы кола хістаецца, трэба замяніць. Так, а тут што? Угу. Не працуе? О, патрэбна новая батарэйка. Так, пайду ў майстэрню, я хутка вярнуся. Буслік, ну чаго мы сядзім? Парушальнік толькі што тут быў. Які ж гэта парушальнік? Гэта ж наш дабрадзей. А хіба ён не можа быць парушальнікам? Тривога! Хутчэй лаві яго! Побеглі! Ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля. Усё адрамантаванае, на месца пакладзем. Ось так. Няхай гуляюць мае маленькія гарэзы. Рукі ў гару! Ой-ой-ой! Трапіўся! Што? Буслік, трымай яго! Каго трымай? Вас, дзядуля, дабрадзей! Мяне! Канешне! Вы парушылі нашу граніцу! Якую граніцу? Я нават не ведаў, што ў нас некая граніца існуе. А дзе ж яна? А вось глядзіце! Ва! Гэта і ёсць наша граніца. А вы за яе зайшлі і цацкі без дазволу ўзялі. Навошта яны вам спатрэбіліся? Ды адрамантаваць я іх браў. Цяпер усё працуе. Гуляйце. Ой, на самай справе? Так. Всё адрамантавана. А мы... Як непрыемна атрымалася. Дзядуля, дабрадзей. Так. Вы чаго там стаіце? Прабачце, але цяпер я не магу граніцу парушаць. Самі ж казалі. А вам давядзецца днём і ноччу вачэй не заплюшчваць. Чаму гэта? Вы ж пагранічнікі, павінны сваю граніцу ахоўваць. Дык што, цяпер і наш сон адмяняецца? О, вядома. Цяпер вушкі настройвайце, да кожнага шолаху прыслухоўвайцеся. А пагуляць як мы зможам? Ніякіх гульняў. А казкі? Мы што, не зможам па казках падарожнічаць? Падарожжы адмяняюцца. Ой! Топа, прабач, але я да дзядулі дабрадзея пайду. Бо я не магу без казак і гульняў жыць. А мне што? Аднаму граніцу сцерагчы? Не хачу. І наогул, я перадумаў, не трэба нам ніякіх граніц. Правільна! Зноў будзем гуляць разам, падарожнічаць, а не ўвесь час на варце.
хаце стаяць. Згода, дзядуля добрадзей. Так, так, так. Хадзіце да нас. Дзякуй, што мае цацкі адрамантавалі. Ды на здароўе. Як жа добра зноў быць разам, без усялякіх граніц. Так, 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 сябры мае. Тады давайце разам падарожнічаць па мультфільмах. Ух, давайце. Куфэрак чароўны, зрабі нам ласку. Аднясі нас у казку. Вот. Я вас думаю. Пра што, Топачка? Да сапраўдных пагранічнікаў нам яшчэ трэба падрасці. Ага, мужнасці навучыцца. І пакуль вы будзеце адпачываць і цікавыя сны глядзець, дарослыя мужныя пагранічнікі будуць вас ахоўваць. Дарэчы, давайце павіншуем іх са святам і пажадаем усяго самага найлепшага. А сёння што? Свята пагранічнікаў? Менавіта так. Ух ты, здорово! Мы віншуем вас, паважаныя пагранічнікі! Ура, ура, ура! І на гэтай святочнай ноце, дзетачкі, мае любыя кветачкі, вочкі закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Доўгі дзень, цёплы дзень, за облоки синий тень, сонный тень отползая в кут далекий. Сбегли зайки все в ряски, смокли птушек на носы, и буслы в гнездо сховали свои долги. Yeah.